imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim. Сегодня Костел успоминая святого Францишка Сальского, biskupa i doktora Kościoła. I za jego zastupnictwem przedstawiam Panu Bogu nasze prośby, nasze intencje. Особливым чином будем молиться за померлых Юрия Мажониса, за Янину Мажонение, выпрошиваючи для их ласку пробывания среди збавленных у небе. А мы перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласть на святейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Боже, по Твоей воле для избавления душаў, святый Францишек Сальский бискуп, стал усім для усіх. Просим Тебе, навучи нас, по Его прикладу служить ближним, каб у их было отчувание Твоей отцовской любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання послання до Габреїв. Брати, цяпер жа ён атрымаў настолькі вышэйшае служэнне, наколькі стаў пасрэднікам лепшага запавету, заснаванага на лепшых абяцаннях. Калі першы запавет быў беззаганны, не шукалі б месца для другога. Бо як дакор ім гаворыцца: «Вось надыходзяць дні, кажа Пан, і я устанаўлю з домам Ізраіля і домам Юды новы запавет. Не такі запавет, які устанавіў я з айцамі іхнімі ў дзень, калі узяў іх за руку, каб вывесці іх з егіпецкай зямлі. Таму што яны не вытрымывалі ў маім запавеце, і я перастаў клапаціцца пра іх, кажа Пан. Вось той запавет, які заключу з домом Ізраіля пасля гэтых дзён, кажа Пан, я укладу законы мае ў розум іхні, і на сэрцах іхніх напішу іх, і буду для іх Богам, а яны будуць для мяне народам. І ніхто больш не будзе вучыць бліжняга свайго, і ніхто свайго брата кажучы: «Пазнай Пана», таму што ўсе яны ад малога да вялікага ведаць мяне, што буду міласціва і больш не буду успамінаць іхніх грахоў. Кажучы пра новы запавет, ён абвяшчае састарэлым першае, а тое, што становіцца даўнім і старэе, блізкае да знішчэння. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Милосердность и верность состренутся разом. Милосердность и верность состренутся разом. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. За правды
тых, хто боится Его, и слава Божия будет жить на нашей земле. Милосердность и верность сустренутся разом. Милосердность и верность устренутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырасти из земли, а справедливость будет позирать с небесов. Милосердность и верность сустренутся разом. Понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойде перед им, и поставить на шлях кроки свои. Милосердность и верность сустренутся разом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христе поєднав собою світ, даючи нам слово поєднання. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus już zeszł na górę i poklikał do siebie tych, kogo sam chciał. I oni przyszli do Jego. I wybrał 12, jakich i nazwał apostolami, kap oni byli z Nim, kap posłać ich i propowiedwać, i kap oni mieli ułaду wyganiać złych duchów. Wybrał on 12. Symona, jakomu dał imię Piotr, Jakuba, syna Zebedeja, i Jana, brata Jakuba. I dał im imiony Boanerges, co oznacza syny Gromu, i Andrzeja, i Filipa, i Bartolomieja, i Macwieja, i Tomasza, i Jakuba, syna Alfieja, i Tadewusza, i Symona Kananita, i Judu Iskariota, jaki i wydał Jego. Гэта слова Пана. Присядьте, коли ласка. Умиловані у Христі, Пано, брати і сестри, долучимся мысляй до гэтага натоўпу, які ішоў за Езусам. За Езусам ішлі людзі, якія з радасцю і з надзеяй слухалі ягоную навуку, слухалі ягоныя словы усім сваім сэрцам. Ішлі, бо там была надзея. Там у ягоных словах была радасць і любоў, міласэрнасць. І вось разам з гэтым натоўпам мы ідзём у гару. Езус глядзіць у сэрца кожнага з нас. Кожнага з нас ведае па імені. Ён ведае мыслі і прагненні нашых сэрцаў. Ведаў тых, хто быў побач яго. І вось з гэтага натоўпу ён выбірае тых, каго сам хацеў. Выбраў 12. Назваў іх апосталамі. Каго ён выбраў? Там быў Юда, які пазней яго прадаў. Там быў Сымон Зелота,
які належаў да нацыяналістычнай партыі. Там быў Мацвей, мытнік, які ў вачах людзей быў здрайцам, бо служыў рымлянам. Там былі Ян і Якаў, якіх назваў Езус сынамі грому з паводу іх характару, а якія хацелі пазней змусіць Езуса, каб прызначыў ім першае месцы ў яго будучым валадарстве. Там быў Сымон Пётр, які двойчы асознана адрокся ад Езуса пад прысягай, што наогул не ведае яго. Чаму ён іх выбраў? Бо сам хацеў. Выбраў іх, бо яны слухалі яго сваім сэрцам, якія давяралі яму. Выбраў недасканалых, неадукаваных. Выбраў не тых, хто разлічвалі толькі на свае магчымасці, на сваю мудрасць, на сваю веду, на сваю моц. Не, выбраў слабых. Выбраў тых, якія былі поўныя страху, поўныя часамі безнадзеі. Выбраў іх, бо хацеў гэтага. Выбраў, бо пазней дасць ім наказ, каб абвяшчалі добрую навіну, добрую вестку. Але перш ён хацеў, каб яны былі з ім. Каб былі з ім. Каб ішлі за ім. Каб даверылі яму ўсё сваё жыццё. Умілаваны ў Хрысце пану, браты і сёстры, Езус выбірае кожнага з нас. Кожны з нас з'яўляецца апосталам. Але перш ён хоча, каб і я быў з ім у кожную хвіліну майго жыцця. Каб я, які пакліканы да жыцця вечнага, каб ужо тут на зямлі я прымаў яго ўсім сваім сэрцам. Запытаем жа самога сябе, колькі часу ён разам са мной. Наадварот, колькі часу я прабываю з Езусам штодзённа. Колькі часу ён займае ў маім месцы, у маім сэрцы, у маім жыцці. Езус Хрыстус заўсёды з намі, не гледзячы, кім я ёсць, не гледзячы на маю слабасць, на мае ўпадкі, на мае грахі. Ён заўсёды працягвае сваю любячую далонь, каб заўсёды быць блізка, поўнай любові і міласэрнасці. Чи я гатовы адчыніць сваё сэрца на ягоную любоў, на ягоную міласэрнасць? Просім нашага збаўцу Езуса Хрыста, які выбірае мяне праз вякі, ад пачатку, які ведае мяне па імені і ведае мае імкненні, мае змаганні, мае слабасці, мае надзеі. Ён імкнецца быць побач мяне ў кожную хвіліну майго жыцця. Дазволім жа і мы адчыніць нашы сэрцы на яго прабыванне побач, каб я мог ісці разам з ім, які я пакліканы быць таксама апосталам, быць прыкладам веры. Аман. Пра заступніцтва святога Францішка Сальскага, біскупа і доктара касцёла, апекуна каталіцкай прэсы і пісьменніцтва, узнясём нашыя малітвы да усемагутнага Бога. Молімся за святога Айца,
каб з апостольскім запалам ён абвяшчаў свету Евангелие. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны клапаціліся пра сваё духоўнае развіццё, праз чытанне рэлігійнай літаратуры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за журналістаў, каб іх веды і праца служылі распаўсюджванню і усталяванню спакою ў свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за творчую інтэлігенцыю, каб яны, як святы Францішак Сальскі, кіраваліся ў сваім жыцці любоўю і прабачэннем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх блізкіх нашаму сэрцу памерлых, якія папярэдзілі да нас да нябеснай айчыны, за памерлых Юрыя Мажоніс, за Яніну Мажонене, каб добры Бог у сваёй любові і міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб з Эўхарыстыі мы чэрпалі сілы да ахвярнага служэння бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святога Францішка учыні, каб мы сваім жыццём сведчылі аб Тваёй праўдзе і любові. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Зорка Бетлеємська над землею зяє, радосною вестку людям обвещає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны Нехай Пан Бог прийме прийме ахвяру з ахвяру рук з рук Твоїх Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, свого а так само на користь нам і усьому Костюлу Силу Святому. Святому. Боже наш Отче, мы складаем Тебе ахвяру збавлення, праз її діяння запали у наших серцях огонь Святого Духа, який горел і наповненной добринёю душі Святого Францишка, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У супольнасці святых зяе Твая слава, бо, увенчваючы іх заслугі, Ты вянчаеш плён Тваёй ласкі. Іх жыццё Ты даеш нам як прыклад. Праз іх заступніцтва нам дапамагаеш, а ў супольнасці з імі даеш нам абяцаную спадчыну. Іх сведчанне дае нам сілу, каб мы маглі перамагчы у духоўнай барацьбе і разам з святымі атрымаць неўвядальны вянок хвалы праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, Небо і земля повныя хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, який
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Юрія, пра Яніну, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апостоламі, са святым Францішкам Сальскім і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Іца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни нашие, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Дева святая, Сына колыхала, в счастье безмерным тихенько спевала. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко, люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Люли, люли, ляй, ты мое дитятко, люли, люли, ляй, кветка немовлятка. Анёлы Божи радостно спевают, песней пригожей дитятка витают. Люли, люли, ляй, спи, небесный дедич. Люли, люли, ляй, славный королевич. Земля и небо Бога прославляйте, радостью людям сердце наполняйте. Люли, люли, ляй, збавца наш чаканы. Люли, люли, ляй, для нас Богом данный. Веки сомкнулись, засну приматули. Я наш сыночка до сердца й катулить. Люли, люли, ляй, небесный звоночек. Люли, люли, ляй, любый мой сыночек. Люли, люли, ляй, небесный звоночек. Люли, люли, ляй, любый мой сыночек. Молимся. Усемагутны Божа, праз прыняты намі сакрамент учыні, каб мы на зямлі наследавалі любоў і пакору святога Францішка і разам з ім дасягнулі вечнай славы ў небе, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Нагадваю, што, як заўсёды, сёння чацвер ад 23 гадзіны да поўначы, святая гадзіна. А зараз прыміце Божае благаславенства. Прабачце, гэта было учора. Прыміце Божае благаславенства. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце з спакоі Христуса. Дякуем Пану Богу. Бог принял людское тело, веселись, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę
і Сина, і Духа